На дарогах захаваецца галалёдзіца, магчымы туман. Аператыўныя службы і медыкі раяць жыхарам рэгіёна абмежаваць знаходжанне на адкрытым паветры і доўгія паездкі. Чырвоны крыж разгарнуў пункты абагрэву, куды можна звярнуцца ў выпадку неабходнасці. Валанцёры прапануюць дапамогу, цёплае адзенне, гарачыя напоі і ежу. Звярнуцца можна ў раённае аддзяленне Чырвонага крыжа ў Гомелі па вуліцах Станцыйнай, Матросава, Свірыдава і Тэльмана. У такіх умовах надвор'я павышаецца рызыка атрымання галалёдных траўм, фіксуюцца выпадкі абмаражэння і перахаладжэння. Таму важна цёпла апранацца. Рукавіцы, шапкі і шалікі абавязковыя. Нагадваем, каб засцерагчыся ад перахаладжэння, трэба шматслойна апранацца, не затрымлівацца на месцы, рухацца. Медыкі раяць кантраляваць час знаходжання на вуліцы, рабіць перапынкі, заходзіць у цяпло, каб сагрэцца, не расціраць абмарожаныя ўчасткі цела.